Дзяржаўная установа адукацыі, маладзечанская сярэдняя школа нумар 1, імя Янкі Купалы. Будзіч Захар, вучань 8 Г класа. Янка Сіпакоў, жанчына. Ад рук, ад вуснаў, ад вачэй тваіх пачаўся свет, ласкавы і пакорны. А што было, скажыце мне, да іх? Узайнелы з нелюбі прасторы. Як грэліся б ад позіркаў цяжкіх мужчыны у сваім мужчынскім горы. Калі б цябе не выснілі вякі, цябе, што гэтак шчодра ўсіх адорыць. Прыйшла ты, кветкі выраслі ля хат, і птушкі нараджалі птушанят. І цёпла стала ўсюды, нібы ў леце. Мужчына усміхнуўся сам сабе, бо зразумеў, самотны за цябе. Няма нічога ласкавей на свеце. Уладзімір Караткевіч. Урывак з апавядання «Залаты Бог». У старой былі дзівосныя вочы, нават цяпер. Запалыя, яны былі вялікія, як у маладой, мудрыя і адначасова па-дзіцячы разгубленыя і здзіўленыя, яны ззялі маладой сінню. Можа, ад мора, на якое яна глядзела. «Дзень добры, сіняе мора», – сказала яна, і, схіліўшыся ў зямным паклоне, дакранулася рукой да мокрай галькі. Шыпучая, цёплая вада дакацілася да пабітай, зморшчынамі і вечнымі мазалямі рукі і ляснула яе. І старая усміхнулася. Сагнулася яна таксама на дзіва лёгка, як нявеста, якую вымушаюць збіраць рассыпаныя сваццяй на падлозе голкі, ці гнуткая ў стане. Яна стаяла, гледзячы на мора, стаяла без стомы, прамая, уся ў чорным з шалем, які звісаў з яе галавы, як вялізныя чорныя крылы. Вусны яе няўлоўна усміхаліся.